Топочка, що допомог мені прочитати лист від моїх свояків. Нема за що. Приємно, що у їх там у Африці усе добре. Угу. А я ще там тепла, сонячна і пригожа. Так, видиш, я хочу хоч і вирости, щоб разом з дорослими полетіти в Африку. Тобі я ще прийдеться почекати, малеча. Ти ще зовсім колий. О, нічого я ніколи, просто криху молодше за тебе. Увогуле, ми бусли вельми дуже птушки. Дуже птушки. Дуже. Ми... Ти жартуєш, Буслик? А, Що ти ведаєш про моц, про осілків? а дорослі бусли сапраўдні осілки. Ой, Буслик, ну нельга без смеху тебе слухать. Осілки номер один у природі – это ми, медведі. О. Бусли так само осілки. Бачиш, у які далекі подорожжя вони летять. У Африку. Подумаєш, у подорожжі. Летиш собі і летиш з вітром. Сапраўдная моц у іншым. Сярод дужых нам, медведям, няма роўных. Медведі галоўныя ў прыродзе. Ні, бусли. Медведі! Бусли. Медведі! Бусли. Будеш со мною спрачатися? Зараз я тобі покажу! Так, стоп. Так, що у вас здарилося? Топочка, ти чого такий розливаний? Містер, привітання. Привітання, добрий вечір, сябри. Привітання. Як ти своєчасово, то по мені, Що? то по на мене злується. Бо уже нельга стримлюватися, слухаючи твоє глупство. Буслик. Так, давайте по порядку. За чого у вас сварка? Ой, ведаєш, Нестор, Буслик стверджає, що саме важне у природі – це бусли. Нібито я не саме дуже і сміле. Уявляєш? Ну так. О, ну як такое спокійно слухать? Ніякі там птушки, але які фанаберисті. А чи ж я неправду сказав, Нестор? Бусли великі птушки, моцні і пригожі. Правда, Буслік, сапраўды твои сваяки дужие и тривалые птушки. Як так? Нестор, ну не чакав такого ад цябе. А калі гэта на самой справе так, Топачка, вось толькі уяві сабе. Буслы падчас пералёту у выры і назад пераадольваюць да 80 тысяч кіламетраў. І гэта не прыклад іх моцы. Вось я той самий казав. Дякую, Нестор. Ну и что? У параўнанні з дужими медведями хто такие гэтыя буслы? Увогуле, ну якая карысць ад птушак? Ну тут ніякай. Медведі галоўныя ў лесе. Эх, дарэмна, Топачка, ты так пра птушак. Птушкі – неад'емная частка прыроды, як і жывёлы, між іншым, і расліны. Як і расліны? Ну ты сказаў, ці могуць расліны і птушкі раўняцца з жывёламі? Усе жывыя істоты, Топачка, аднолькава важны. І мурашка, і раслінка, і верабей, і воўк. І што, кожная жывая істота каштоўная сама па сабе? Незалежна ад памеру, моцы ці ўзросту. І чым больш разнастайны раслінны і жывёльны свет, тым багацейшая прырода. І што? У прыродзе няма галоўных і негалоўных істот? Няма, Топачка. Дык гэта ж цудоўна! І буслы, і медведзі аднолькава важныя. Давай мірыцца, Топа! Ну, не ведаю, Давай. наколькі аднолькава важныя. Топа, гэта закон прыроды. Трэба паважаць усіх насельнікаў зямлі, і малых, і вялікіх. Ну, зямля – гэта наш агульны дом. Ох, ну добра, пераканалі. Ну што, Буслик, ізноў сябры? Безумоўна, Топа! Опа! Ты гэта, Буслик, прабач, калі што не так? Што ты, Топачка? Я дрэнна не запамінаю. Усё добра. Ну і добра.
Ну, вось і цудоўна, што вы памірыліся. Ну, гэта не старусё, дзякуючы табе. Усё ж таки добра быць дарослым і ўсё на свеце ведаць. Дзякуй, Топачка, хаця я ведаю далёка не ўсё на свеце, але нешта вам з буслікам магу расказаць, каб вы адносіліся адзін да аднаго з большай цеплынёй. Ой, Нестор, рассказывай хутчэй. Слухайте, ведаеце што? Буслы толькі на зямлі здаюцца марудлівымі. У палёце яны развіваюць хуткасць электрасамаката. С часам і я так змагу ляцець. Бясспрэчна, мой даражэнькі, расці, набірайся сіл. Бо падчас пералётаў за суткі буслы пралятаюць адлегласць роўную Беларусі, а падымаюцца ў паветра на вышыню такую, як верталёты. О, а голова у іх не крутіцца, у вачах не цямнее? Не, Топачка, а вось што тычыцца мядзведзяў, яны не такія нязграбныя, як здаюцца. Яны выдатна плаваюць, добра лазяць па дрэвах і бегаюць з хуткасцю амаль таго ж электрасамаката. Як сапраўдныя атлеты. О, з такой хуткасцю прафесійныя веласіпедысты ўдзельнічаюць у велагонках. О, мядзведзі бягуць хутчэй, чым ляцяць буслы. Амаль аднолькава. А яшчэ цікава, што буслы дапамагаюць вучоным эколагам. Гэта я. Буслы адчуваюць забруджванне наваколля. І калі яны харчуюцца на нейкім вадаёме, значыцца вада там дастаткова чыстая. Буслік, якія чысцёхі твае сваякі. О, як і ты. Правда. Цікаво, а твои сваякі топа такие ж лысыны, як і ты? О, і не пытайся. Мядзведзі вельмі любяць салодкае. Ім патрэбна нарасціць тлушч перад спячкай. Асабліва нам падабаецца мёд. Настолькі падабаецца, што гатовая цярпець укусы пчол. А укусы не дасягаюць цела мядзведзя. Густы шчыльны мех абараняе яго ад жала. Вось чаму яны такія смелыя. Ой, Буслік, на жаль, у нас ёсць адна слабая кропка на целе. Якая? Далікатны і адчувальны нос. Калі пчала туды трапляе, яму вельмі балюча і ён значна распухае. Вымушаны прызнацца, гэта самае жахлівае, што можа здарыцца. Уяўляю. А яшчэ ў мядзведзяў вельмі цудоўны нюх, у 100 разоў мацнейшы, чым у чалавека. Ну, топа! Калі вырасцеш, можаш стаць парфумерам. Ну, як варыянт. Сябры мае, пра вас можна размаўляць бясконца, але ўжо час глядзець мультфільм. Мультфільм? Давайте глядзець. Эх, а зараз час рыхтавацца да адпачынку, чысціць зубкі і дзюбкі, мыць тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць. Добрай ночі, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых і прыгожых падарожжаў у снах. Бывайце! Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай,
оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами.